Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. Ну і як звычайна па сваім плаваючым графіке, невядома загадзя, калі ён наступны раз до нас завітае, але тым не менш рэгулярна і стабільна раз на тыдзень са сваёй аналітычных праграмай у нас у эфіры Александр Фридман, палітычны аглядальнік і гісторык. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте я перш за ўсё звярнуся да вас як да гісторыка. Тым больш, што Лукашенко, ну уж прабачце мяне за гэта, але ізноўку даў нагоду звярнуцца менавіта да гэтай тэмы, выступаючы, здаецца, 3 ліпеня з нагоды вось гэтага іх лукашэнкаўскага дня незалежнасці, сказаў пра тое, што самае галоўнае трэба захаваць гістарычную праўду, не даць там перакруціць, ну і як ён гэта любіць у гэтым сэнсе. І ўсё гэта адбывалася фактычна праз некалькі дзён пасля таго, як на трасе кальцавой зніклі указальнікі да курапатаў. Вось вот за якую гістарычную праўду, вось вам стала зразумела, за якую вось нескажоную гісторыю выступае Лукашенко, якая яна нескажоная і гістарычна праўдзівая у яго разуменні? Я б так сказаў, вось гэтыя ўсе тэрміны: гістарычная праўда, нескажоная гісторыя, гэта ж не навуковыя тэрміны, гэта ж ключна такія прапагандысцкія тэрміны, якія выкарыстоўваюцца ў адпаведным кантэксце. Што тычыцца Лукашэнкі, дык там усё ў прынцыпе проста. Гэта той погляд на гісторыю, афіцыйны погляд на гісторыю, які сёння ў Беларусі распаўсюджаны. Мы ж не бачым там ніякіх дыскусіяў па розным пытанням, а гістарычныя пытанні — гэта пытанні звычайна спрэчныя, дзе ёсць розныя думкі, розныя меркаванні, розныя погляды, прыходзяць новыя крыніцы, з'яўляюцца новыя аналітычныя падыходы, і погляд, канешне, змяняецца, но гэта не ўсё, гэта зразумела ўсё не пра сённяшнія беларускія рэаліі. У іх ёсць пэўны погляд на розныя гістарычныя падзеі, і гэта з іх пункта гледжання адзіны магчымы погляд. Там нейкая дыскусія нават не прадугледжана. Ну і гэты погляд, ён змяняецца, але ідзе там пэўная адаптацыя да нейкіх палітычных падзеяў. Усё гэта мы назіраем з 2020 году. До 2020 году цікавасць да гістарычных падзеяў, ну, скажем так, была абмежаваная. Сёння гэта іншае. Гэта другая сусветная вайна, гэта пэўныя моманты з гісторыі БССР. Гэта ўсё выкарыстоўваецца. Ёсць вось такія пэўныя наратывы, якія выкарыстоўваюцца. Ну а тое, што ў гэтым кантэксце абсалютна не патрэбнае, яно пакідаецца па-за межамі, яно не цікава. І, канешне, курапаты, ну і не толькі курапаты як сімвал прабачце, сталінскіх злачынстваў, канешне ж, выключна сталінскіх злачынстваў, яны не цікавыя, бо гэта не тая тэма, пра якую там жадаюць разважаць. Там жа ўсё наадварот, там усё больш ідзе ў напрамку, што Сталін выдатны, Сталін пераможца ў вайне і іншыя вядомыя наратывы. Таму з гэтага пункта гледжання то, як яны абыходзяцца з гісторыяй, абсалютна лагічна і чакана. Гэта савецкі падыход. У савецкія часы, калі адбывалася сацыялізацыя Лукашэнкі, і ён гэта таксама і застаў жа падчас сваёй вучобы, падчас сваёй службы ў савецкім войску, падчас працы ў якасці агітатара ў аб'яднанні веды. Гэта ягоныя падыходы для гісторыі зусім не цікавы, і не важна, што адбылося і як яно было. Іншае, як мы можам гэта выкарыстаць на патрэбу сённяшняга дня. Але вось акурат таки добра, што вы ўзгадалі пра Сталіна, таму што калі-то учора, здаецца, было там з'езд расійскіх камуністаў, і вось на гэтым з'ездзе сваім КПРФ прыняло такую рэзалюцыю, рашэнне, што даклад Хрушчова наконт вось Сталіна, ён быў памылковы. Вось вот і з гэтай краінай, вось з гэтымі людзьмі зараз яны спрабуюць нейкі сумесны падручнік па гісторыі уводзіць для навучання ў школах. Да чаго гэта прывядзе?
Я б тут вось гэты тэрмін сумесны падручнік я тут не перабольшваў тое што ў рэшце рэшт гэта будзе расійскі падручнік адаптаваны да беларускіх рэалій мы ж сёння гэта выразна бачым у Беларусі няма нейкіх там у гістарычнай палітыцы у Беларусі няма нейкіх асаблівых уласных трендаў усё чым яны займаюцца яны бяруць расійскія распрацаваныя ідэі наратывы і ў лепшым выпадку я падкрэсліваю у лепшым выпадку нейкім чынам больш-менш творча імкнуцца перанесці яго на беларускую глебу то бок адаптаваць да беларускіх умовах можа з пэўнай беларускай самастойнасцю у гэтым сэнсе а у шэрагу выпадкаў іх гэтага няма калі ў Москве сказалі што Сталін добры ну значыцца і будзем мы казаць што Сталін добры ну пакуль гэтае рашэнне расійскіх камуністаў гэта рашэнне расійскіх камуністаў але відавочна гэта назіраецца што гэта адлюстроўвае тыя тренды які ў Расіі ўжо бачныя з тымі помнікамі Сталіну якія з'яўляюцца з агульным чынам нейтральным або нават пазітыўным адлюстраваннем Сталіна ў расійскіх публікацыях у афіцыйных публікацыях у расійскіх падручніках так што вектор ён зразумелы гэта пойдзе у гэтым напрамку ну і канешне гэта таксама закране Беларусь но вельмі цяжка сабе ўявіць што раптам у Расіі там на усімі тэмпамі ідзе культ Сталіна а у лукашэнкаўскай Беларусі у адзіным як казаў сёння як казаў сам Лукашенко не сёння колькі дзён таму казаў адзіным сапраўдным адзіны сапраўдны саюзнік робіць інакш не гістарычная палітыка якую яны праводзяць яна у прынцыпе амаль не адрозніваецца яна не адрозніваецца ў прынцыпе ну там ёсць дэталі канешне у дэталях ёсць там адрозненні ёсць але прынцыпова гэта накірунак давайте ўжо калі закранули Лукашенко яго выказванне можа быть больш шырака до гэтага звернемся тым больш за той тыдзень пакуль мы з вами не бачыліся у эфіры Еўрарады дарэчы пакуль не забыўся я раю усім хто гэтага яшчэ не зрабіў подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана спасылачка ёсць у нас у каментары зараз будзе на экране праз QR-код это можна зрабіць таксама не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыо і на наш новы YouTube канал Навокал. Ваша падтрымка вельмі для нас важная. Таму подписывайтеся, ставьте свае падабайкі, задавайте свае пытанні, ну і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Так вось, я у загаловак да анонса нашага сённяшняй сустрэчы на сайте Еўрарады вынес словы Лукашэнкі про арэшнік, дзе ён сказаў, што вось пытанне канчаткова вырашанае, там ужо восенню гэтыя арэшнікі будуць, і далей ён дадаў фразу: каб не дапусціць больш мяцежоў. Ось вот што ён там збіраецца, там калі людзі раптам выйдуць да стэлы умоўнай ці яшчэ куды-небудзь, будзе арэшнікам па іх фігячыць, ці вот што гэта мелася на ўвазе. Але гэта адно з шэрагу тых крынжовых заяў, якія ён зрабіў цягам сваіх выступаў вось на гэтым тыдні. Што б вы хацелі адзначыць, асабліва што вам упала на вуха з сказанага? Давайте напэўна з арэшніка это сапраўды пачнём, бо цытата была досыць цікавая, яна вельмі так прывабна адлюстроўвае светапогляд Лукашэнкі. Ну канешне на першы погляд з аднаго боку арэшнік, нейкія там міцяжы, пратэсты іншыя, ну як гэта пасуе, што насамрэч што з дапамогай арэшніка там будуць розныя акцыі пратэсту разганяць. Ну гаворка канешне вядома не пра гэта. У светапоглядзе Лукашэнкі звязана. То бок пратэсты, якія адбываліся ў Беларусі ў 2020 годзе, Лукашенко не разглядае як нейкую беларускую з'яву. І гэта, дарэчы, зразумела. І гэта не здзіўляе. Бо калі разглядаць пратэсты як беларускую з'яву, дык прыйдзецца адказваць на пытанне, а што ў Беларусі ў 2020 годзе адбывалася, яшчэ до 2020 года адбывалася, што вынікам сталі вось такія буйныя пратэсты, падчас якіх нават рэжым у пэўнай ступені захістаўся. У гэтым нейкай цікавасці няма. Таму шукаюць адказ на пытанне, ён куды больш просты.
тое што тыя людзі якія сапраўды арганізоўвалі гэтыя пратэсты працавалі над імі так бы мовіць замаўлялі музыку яны знаходзяцца не ў Беларусі яны знаходзяцца за межамі то бок пратэсты ў Беларусі гэта быў мяцеж гаворачы мовай Лукашэнкі які быў арганізаваны звонку ну калі ты сыходзіш з таго што там розныя мяцяжы пратэсты ўсё што заўгодна арганізоўваюць звонку а звонку гэта ж вядома дзе ў суседніх краінах у Літве і Польшы то тут лагічна пагражаць мяцяжом што вось глядзіце не мяцяжом а адказам на мяцеж вось паспрабуеце ў нас арганізаваць мяцеж мы адразу выкарыстаем арэшнік вось як мне падаецца гэта сэнс заявы Лукашэнкі но Лукашенко тым што ён звяртаецца да тэмы арэшніка ён сам дэвальвуе уласныя наратывы бо ну ізноў жа ну колькі можна паўтарацца усе гэта чулі усе гэта ведаюць што там яны збіраюцца нешта завесці што завязуць не завязуць ну абвесціць пра гэта ну і што ну ўжо ўсе прызвычаіліся да таго што ў Беларусі будзе ці абвесціць пра тое што там ёсць арэшнік і што прынцыпова зменіцца ад таго што Лукашенко гэта паўторыць не ведаю там у 102 альбо ў 103 раз нічога но Лукашенку гэтая тэма падабаецца яму падабаецца ўвогуле выглядаць у ваенным плане таким моцным падабаецца разважаць там пра розную зброю ну і відаць ён сыходзіць сапраўды з таго што гэтыя развагі могуць выклікаць па-за межамі Беларусі там нейкія пэўныя эмоцыі ну, нічога яны не выклікаюць апошнім часам гэтыя ваяўнічыя заявы Лукашэнкі якія ён робіць у адносінах да зброі ядерной зброі звычайнай зброі там мадэрнізацыі беларускага войска сумесных вучэнняў з Россией ну гэта ўжо асабліва не ўспрымаецца бо не ўспрымаецца Лукашенко як суб'ект тое што сказаў Лукашенко ну сказаў Лукашенко на захадзе сыходзіць з таго што асноўныя рашэнні у ваенным сэнсе у сэнсе бяспекі яны прымаюцца не Лукашенкам яны прымаюцца у ягоным саюзнікам у Крамлі там ён можа казаць яшчэ шмат разоў пра арэшнікі і пра астатнія таго рэзананса на які ён разлічвае ну яго няма і напэўна не будзе то ўжо дайшло до таго што ну раней жа ж расцягвалі на цытаты не толькі беларускія там як дзяржаўныя так і незалежныя СМІ вось яго гэтыя такія выказыванні незвычайныя назовём мягка але і нават замежныя то зараз у замежных няма цікавасці то есть калі ну толькі калі як да крынжа не больш за тое то есть сур'ёзнага такого спробы саналізаваць што ж ён там меў на вазе уже няма я б сказаў так тых кому патрэбны сапраўдныя такія загалоўкі сапраўдны крынж вось такі моцны крынж ім не патрэбны сёння Лукашенко у іх ёсць Дмітрий Медведев бо тое што ён там піша гэта куды больш рашуча куды больш жорстка і куды больш цікава для заходняй публікі так што Лукашенко у сэнсе заяваў ён Медведеву ўжо сёння не канкурэнт гэта першае гэта калі вось гэтыя сенсацыйныя заявы по-другое у тым што паведамляе Лукашенко што агучвае Лукашенко няма нічога такога сенсацыйнага вось тое пра што можна было сказаць ага вось Лукашенко чалавек табліжаны да Пуціна вось ён кажа такія рэчы а давайте подумаем што гэта насамрэч такое можа быць гэтыя апошнія выказванні Лукашэнкі якія былі яны не выйшлі па-за межы беларускага кантэксту тыя хто цікавіцца Беларусю тыя хто сочыць за падзеямі ў Беларусі яны гэтыя заявы заўважылі але Лукашенко ён жа вядома заўсёды імкнецца выйсці па-за межы беларускага кантэкста яму важна паказваць што ён важны палітык што ён прымае сур'ёзныя рашэнні што яго шмат інсайдерскай інфармацыі і гэтак далей но тое што выходзіла вось на апошнім сыходзіла хутчэй сказаць ад Лукашэнкі на мінулым тыдні яно такой цікавасці не выклікала так ягоныя заявы
пра перамовы з амерыканцамі, пра Трампа, гэтыя выпады ў адрас Трампа, гэтая крытыка, якую ўжо працяглы час не было, якая, дарэчы, з майго пункту гледжання паказвае, што не ўсё так проста і не ўсё так лёгка ў гэтых перамовах, і можа ў пэўным сэнсе нават Лукашенко расчараваны рэакцыяй амерыканцаў, бо ён, напэўна, магу сябе ўявіць, чакаў ад амерыканцаў куды большага. Што мы бачым на дадзены момант? Гэты раунд перамоваў адбыўся, магчыма, будуць наступныя, прынамсі, ёсць такая інфармацыя, але канкрэтыка, што атрымаў Лукашенко? Ёсць там нейкія санкцыйныя паслабленні, ёсць рашэнне наконт калійных выгнаенняў, нічога такога няма. Можа, яму там нешта абяцалі, можа, не абяцалі. Так ці інакш, канкрэтных вынікаў у Лукашэнкі пакуль няма. Ну, вось гэтае расчараванне, як мне падаецца, ён выказаў у сваіх заявах наконт Трампа, наконт Злучаных Штатаў, наконт Ірана. Вось так это выглядала. Але ізноў жа, ну што там Лукашенко кажа пра Трампа, ну каго гэта ў свеце цікавіць? Калі б там рэзка выказаўся на адрас Трампа, умоўна кажучы, Владимир Зеленскі, альбо федэральны канцлер Мерц, альбо той же Владимир Путин, ну гэта была б навіна. А той, што выказаўся Лукашенко, ну гэта хутчэй ідзе ў такі напрамку, а хто гэта ўвогуле? Ну цікава, конечно, з іншага боку, но ўжо Келах можа расказаць, хто гэта ўвогуле. Давайте мы гэтую тэму з вами троху пашырым. Да 3 ліпеня была вызвалена, памілавана, як яны кажуць, яшчэ одна група палітвязняў. Гэта да свята, умоўна кажучы, такая вот жест гуманітарнай нібыта волі Лукашэнкі быў, ці гэта ўсё ж такі у працяг трэку гэтых перамоваў з ЗША? Не, гэта працяг, безумоўна, Лукашенко паказвае, што ён прынцыпова гатовы да вызвалення палітвязняў, але як мне падаецца, ён там робіць выразную розніцу паміж, так бы мовіць, звычайнымі ў двукосе палітзняволенымі і асаблівымі палітзняволенымі. Вот Сергей Тихановскі гэта безумоўна асаблівая гісторыя. Вось такіх асаблівых кейсаў у Лукашэнкі сапраўды засталося не так шмат. Гэта Алесь Беляцкі відавочна, гэта Марыя Калеснікава, гэта Віктор Бабарыка. Зноў жа, канешне, ёсць і іншыя, Андрей Пачобут, ёсць іншыя вядомыя людзі, якія знаходзяцца за кратамі, той же Александр Федута, Миколай Статкевич, іншыя, але іх вядомасць, яна куды меншая, чым, напрыклад, у нобелеўскага лаўрэата Бяляцкага, альбо у Марыі Калеснікавай, якая была адным з вядучых сімвалаў пратэстаў 2020 года. І тут Лукашенко ведае, за гэтых людзей я бы хацеў бы атрымаць ужо нешта сур'ёзнае. Тихановскі, вызваленне Тихановскага, ну хутчэй за ўсё, я ранейшаму прытрымаўся гэтага пункта гледжання, гэта не нейкая здзелка, гэта інвестыцыя з боку Лукашэнкі. Што вось яго я вызваляю, і вось глядзіце, я гатовы нават у гэтым выпадку ісці на перамовы, ісці на кампрамісы, прапануйце мне нешта цікавае, важнае, над чым я магу паразважаць. Вось гэта быў, як мне падаецца, месседж Лукашэнкі у выпадку Тихановскага. Ну, паколькі, прынамсі, да сённяшняга дня ён нічога адчувальнага ў публічнай прасторы гэтай інфармацыі няма, за Тихановскага не атрымаў, думаю, што ён будзе падыходзіць да вызвалення астатніх людзей больш асцярожна. Па вядомым прынцыпу, спачатку ўсё ж такі грошы, а потым будуць крэслы. Ось у выпадку Тихановскага хутчэй за ўсё Лукашенко пайшоў іншым шляхам. Спачатку вось Тихановскі, а потым вы мне нешта за гэта дадзіце, альбо я спадзяюся, што вы дадзіце. Ну, пакуль, прынамсі, на сённяшні момант не далі. Што тычыцца іншых палітвязняў, то тут Лукашенко падыходзіць да іх, як мне падаецца, больш лёгка. У прынцыпе, ён вызваляе, бо лічыць, што гэта людзі, амаль заўсёды гэта людзі, якія выканалі
неабходнае, то бок напісалі прашэнне о памілаванні на ягонае імя, і ён напэўна у гэтых канкрэтных, думаю, што ён правярае абсалютна ўсе выпадкі і робіць для сябе высновы. Ну добра, гэты чалавек адсядзеў столькі, мы яго пакаралі, прабачце, не пахавалі, пакаралі, хопіць. Так что вось там-то і такія, як мне падаецца, ідуць падыходы. Ну і што тычыцца шараговых палітвязняў, мне вельмі не падабаецца вось гэта іерархія паміж асаблівымі, умоўна кажучы, і шараговымі. Ну калі гаворка ідзе пра логіку Лукашэнкі, напэўна, трэба рабіць гэту іерархію. Дык вось, што тычыцца шараговых у двукосе палітвязняў, то тут Лукашенко ведае, праблем увогуле няма. Сёння я вызваліў 10 чалавек, калі мне спатрэбіцца, заўтра будуць яшчэ 20. Гэта ж увогуле не пытанне. Калі трэба будзе кагосьці кінуць за краты, артыкул заўсёды знойдзецца. Крымінальны, я маю на ўвазе крымінальны кодекс. Ну так, да, тут ёсць шэраг, конечно, цікавых адметных момантаў з гэтымі вызваленнямі, але давайте закранем іншае. Вось вы сказалі, што Лукашенко пакрыўджаны, што няма ніякай, умоўна кажучы, аддачы ад гэтых яго дзеянняў і вызваленняў. Я хотел бы звярнуць увагу на один такі момант. Як вы лічыце, наколькі на працэс далейшых перамоваў, вызвалення увогуле на гэты трек могуць уплываць тыя ці іншыя словы? Што я маю на увазе? З'явілася інфармацыя, што нібыта была такое, ну там умова про тое, что як мінімум цягам месяца вызваленыя палітвязні, ну я маю на увазе вот тая група Тихановскі, Дуліна, Карней і іншыя, што яны типа будуць маўчаць, не будуць нічога не казаць, не каментаваць. Я так разумею, што хутчэй за ўсё гэта была умова лукашэнкаўскага боку, але амерыканцы пагадзіліся, і гэта, ну, атрымліваецца, што это была такая дамоўленасць перамоўная, і гэта, што гэта просьба такая была агучана і прадстаўнікамі амерыканскай перамоўнай групы, пацвердзіў Тихановскі вось у сваім інтэрв'ю Мікіце Мелказёраву ў жыццё Маліна. Тое, што гэта не вытрымана, што зараз вельмі актыўна даюцца інтэрв'ю, і ладно, там, скажем, Дуліна ці Карней, яны найбольш звяртаюць увагу на тое, у якіх умовах яны там знаходзіліся, якія там жорсткасці пакаранні і ўсё астатняе да іх ужывалася, то Тихановскі робіць гучныя заявы, заклікі, патрабаванні і гэтак далей. Наколькі такая пазіцыя, такое дзеянне можа паўплываць на далейшы хаду перамоваў? Я б сказал, что такія умовы могуць высоўвацца, гэта не здзіўляе, гэта звычайная практыка. Насамрэч, і гэта, дарэчы, такая старая КДБшная традыцыя. Вось калі паглядзець на выпадкі, якія былі яшчэ ў савецкія часы, вось абмены, вызваленні, калі савецкая старана ішла, яна ўсё ж такі, яны заўсёды жадалі, каб вось гэтая цікавасць, якая вось чалавека вызвалілі, адразу велізарная цікавасць да яго. Калі ён не выказваецца, дык праз пэўны час пра яго ўжо забудуць. Альбо калі пачне выказвацца, то цікавасць да яго будзе, ну, не такая, як вось у той момант, калі яго вызвалілі. Таму і Савецкі Саюз імкнуўся на сваіх перамовах з амерыканцамі заўсёды гэта падкрэсліваць. Калі ласка, вось мы гэта зрабілі, і калі вы жадаеце, каб у далейшым абмены ішлі больш-менш спакойна, давайте прытрымлівацца вось гэтага. Не будзем гэта так вось асабліва афішыраваць. Перыядычна гэта спрацоўвала, перыядычна не спрацоўвала. Таму вось тое, што лукашэнкаўцы пайшлі менавіта ў гэтым напрамку, ідуць у гэтым напрамку, мяне не здзіўляе. Гэта вядомая традыцыя. Што тычыцца амерыканцаў, ну тут не трэба перабольшваць іх уплыў. Я мяркую, што хутчэй за ўсё гэта было так. З беларускага боку было выказана пажаданне, вось мы жадаем, каб яны там асабліва не выказвались, каб было больш-менш ціха. Ну а што могуць сказаць амерыканцы? Што генерал Келах можа даць загад Сергею Тихановскаму? Не можа он яму даць загад. Ён можа давесці, амерыканцы могуць
могуць давесці сваю рэкамендацыю. Можа так спакойна, можа не трэба зараз. Вось глядзіце, то бок я не думаю, што амерыканцы узялі на сябе там нейкія абавязкі, бо гэта не зона іх адказнасці, гэта не тое, што яны могуць адказаць, не могуць яны прымусіць ізноў жа кагосьці там выказвацца альбо не выказвацца. Я думаю, што з самага пачатку гэтае меркаванне, калі яно было, што Сергей Ціханаўскі адыдзе ў бок, што ён будзе там, не ведаю, адпачываць, рэфлексаваць ўсё тое, што адбылося, гэта была ілюзія. Калі паглядзець на тое, пра што прайшоў Сергей Ціханаўскі, і паглядзець, якім ён быў чалавекам у 20-м годзе, і ўжо першыя кадры, якія былі бачны пасля вызвалення, стала зразумела, што ён маўчаць не збіраецца. І што ён будзе дзейнічаць, што ён будзе гаварыць, што ён будзе ў медыях і іншае. Вось мы бачым, што гэта насамрэч і адбываецца. Я не думаю, што это нейкім прынцыповым чынам можа паўплываць на далейшыя перамовы, бо гэта дэталь. Вось з пункту гледжання Лукашэнкі мы бы так хацелі, гэта не галоўнае. Праз тое, што Ціханаўскі вядзе сябе не так, як жадае Лукашенко, гэта не зменіць прынцыпова, як мне кажется, характар перамоваў. Тут усё больш глыбока. Насамрэч, перамовы паміж Лукашэнкам і амерыканцамі, альбо Лукашэнкам і еўрапейцамі па вызваленні палітвязняў, калі яны вядуцца, яны могуць адбыцца і яны могуць быць паспяховымі ў тым выпадку, калі ў абодвух бакоў будзе зацікаўленасць. То бок Лукашенко адпускае людзей, яму адмяняюць санкцыі. І калі там гэтыя людзі, не ведаю, Калеснікава і іншыя вярнуцца і пачнуць выступаць у прэсе, лукашэнкаўцы скажуць, вось непрыемна, вось мы ж так не дамаўляліся, але што тут зробіш? Гэта адзін з момантаў, ён не галоўны. Хаця б я відавочна, і гэта бачна, што тое, што робіць Сергей Ціханаўскі, ягоныя заявы, як ён робіць, як ён выказваецца наконт Лукашэнкі, гэта Лукашэнку вядома непрыемна. А каму будзе прыемна тое, што Ціханаўскі сказаў у інтэрв'ю Мелказёраву пра тое, што Лукашэнку яшчэ і трэба на кол пасадзіць. Любы чалавек, які ў адносінах да сябе такое чуе, яму гэта, мякка кажучы, не спадабаецца. Я думаю, што Лукашенко таксама задае пытанне і сябе, дарэчы, і тым, хто параіў яму выпусціць Ціханаўскага. Я мяркую, што хутчэй за ўсё гэта быў кіраўнік КДБ Іван Церцель, задае гэтае пытанне. Што, мы яго выпусцілі, каб вось зараз такія рэчы ад яго чуць кожны дзень? І што, ты, Церцель, заменіш мяне на гэтым калі будуць садзіць? Я думаю, што яны ідзе ўсё ж таки Ціханаўскі вядзе сябе не так, як яны гэта чакалі. Яны чакалі, там дарэчы, Ціханаўскі робіць вельмі супярэчлівыя заявы, я так вось дыпламатычна выкажуся на гэты конт. Але што мы бачым, адбылося наступнае. Цікавасць да дэмакратычных сілаў, якая была на вельмі нізкім узроўні, зараз прыходам Ціханаўскага яна прысутнічае. Ён робіць заяву, ягоныя заявы паўсюдна. Яны ў дэмакратычных сродках масавай інфармацыі. І лукашэнкаўская прапаганда таксама мусіць на яго рэагаваць. То бок стаўленне да Ціханаўскага рознае, але я думаю, што людзей, якія кажуць, да гэты Ціханаўскі нас увогуле не цікавіць, што ён там робіць, што ён заяўляе, як ён сябе паводзіць. Такіх людзей насамрэч не так шмат. Так што цікавасць да Ціханаўскага, я думаю, па-ранейшаму ў беларускім кантэксце прысутнічае, яна сур'ёзная. Але наколькі вось все ж таки я вяртаюся до гэтай думкі, на ваш погляд, гледзячы на рэакцыю Лукашэнкі, можа быць, што пасля словаў Ціханаўскага, па-першае, мы дамаўляліся з вами, па-другое, глядзіце, што ён кажа, ідзіце вы со сваімі перамовамі, ўсё, я завязваю. Вот наколькі такое магчыма? А тут пытанне ў тым, каму гэтыя перамовы больш патрэбны. Гэтыя перамовы патрэбны амерыканцам, альбо гэтыя перамовы патрэбны Лукашэнку. Што могуць даць амерыканцы Лукашэнку? Шмат.
Яны могуць ему ў сімвалічным сэнсе шмат чаго даць. Ды ўвогуле гэтыя сустрэчы для амерыканцаў з амерыканцамі, гэтыя прызнанні, яны для Лукашэнкі вельмі важныя. Я ўжо не кажу пра эканамічныя пытанні. Гэта з аднаго боку. А што можа прапанаваць Лукашенко амерыканцам? Змяніць сваю пазіцыю, адысці ад Китая і ад России, стаць сябрам Злучаных Штатаў? Ну, гэта смешна. Я не думаю, што у амерыканскім эстэблішменце сапраўды ёсць людзі, якія яшчэ лічаць, што Лукашенко, так бы мовіць, можна выцягнуць з кіпцюроў, дазвольце мне такі абарот, з кіпцюроў России альбо з кіпцюроў Китая. Тым больш, што Лукашенко сам выходзіць оттуда увогуле не жадае. Пытанне бяспекі, чаго вартыя абяцанні Лукашэнкі? Ну да, Лукашенко можа яшчэ раз паабяцаць, што з тэрыторыі Беларусі нічога і ніколі не будзе ні супраць еўрапейцаў, ні супраць Украіны. Але чаго вартыя гэтыя абяцанні, мы бачылі ў 2022 годзе. Так што ў гэтым сэнсе гэта Лукашенко, які ў першую чаргу, калі Лукашенко кажа, як ён казаў, дарэчы, трэцяга, што гэта амерыканцы, бо другого я ўжо не памятаю, не вельмі важна, што гэта амерыканцы пажадалі з ім размаўляць. Дык ён не адказаў на галоўнае пытанне, а навошта ён амерыканцам спатрэбіўся? Што сапраўды ён лічыць, што Келагу патрэбна так вельмі важна ягонае меркаванне наконт падзеяў ва ўкраіне? Альбо ён сапраўды лічыць, што хтосьці ў Злучаных Штатах лічыць яго сур'ёзным палітыкам? Ну, гэта ж смешна. Так што ў гэтым сэнсе гэта амерыканцы яму спатрэбіліся відавочна. Так што ў гэтым сэнсе ён будзе працягваць. І мы гэта, дарэчы, бачылі выдатна. Вось былі гэтыя тырады супраць Трампа, а потым, нягледзячы ні на што, ён павіншаваў амерыканцаў і Трампа са святам. І прычым там ізноў з'явіўся гэты тэрмін нармалізацыя стасункаў, нармалізацыя адносінаў. Так што ў першую чаргу у гэтай нармалізацыі зацікаўлены сам Лукашенко. Але адначасова, я думаю, ён дакладна разумее, што не ўсё ў яго руках. Ён можа шмат чаго зрабіць, ён можа сапраўды вызваліць усіх палітвязняў. У адзін момант можа ўсіх вызваліць. Ён можа пайсці на пэўную лібералізацыю Беларусі, што тычыцца ўнутранай палітыкі. Такія магчымасці ў яго ёсць. Іншае, я думаю, што ён на гэта ніколі не пойдзе пасля вопыту 20-го году. Але прынцыпова гэта ягоныя рашэнні. Але вось што тычыцца міжнароднага кантэкста, як будзе выкарыстоўвацца ці не выкарыстоўвацца тэрыторыя Беларусі ў расійскай вайне супраць Украіны. Будуць ці не будуць на тэрыторыі Беларусі расійскія вайскоўцы. І якая расійская зброя будзе завозіцца ці не завозіцца на тэрыторыю Беларусі, тут Лукашенко можа толькі выказаць свае пажаданні. Апошняе слова, з майго пункта гледжання, за Москвой. І гэта разумеюць амерыканцы. Яны разумеюць, што яны маюць справу з чалавекам, які кантралюе Беларусь, але ягоныя знешнепалітычныя магчымасці ў сэнсе бяспекі, яны досыць абмежаваны. Я толькі удакладню, такім чынам вы адмаўляеце тое, што Келагу, якому немагчыма паехаць у Москву, там сустрэцца там з атачэннем хаця бы Пуціна, калі не з ім самім, каб пагаварыць, нешта зразумець, Лукашенко не быў цікавы як самы галоўны эксперт па тым, што адбываецца ў Пуціна ў галаве. Ён быў цікавы ў тым сэнсе, я б так сказаў. Вось мы можам адрозніваць прынцыпы. Можна з'ездзіць і трэба з'ездзіць. Вот Лукашенко гэта той выпадак, калі можна. У тым сэнсе, ну чаму? Ёсць жадае сустрэцца, жадае паразмаўляць. Ну выдатна, што чаму не? Паеду паразмаўляю. Што я магу там страціць? А вось пытанне, ці трэба, вось каб уявіць сябе, каб Келаг намагаўся гэтай сустрэчы, бо яму сапраўды вельмі патрэбна лукашэнкаўская экспертыза, што без таго, як Лукашенко разглядае гэтыя падзеі, ён увогуле не разумее, што там адбываецца, дык гэта не. Я мяркую, што ініцыятыва сыходзіць па-ранейшаму, і тыя заявы, якія робяцца, і ўзровень сустрэчаў, які адбываецца, ён паказвае, што ініцыятыва сыходзіць з беларускага боку. Беларускі бок зацікаўлены, хоча скарыстацца магчымасцю і спрыяльным кантэкстам, каб
по міжнародным кантэкстам, каб паспрабаваць палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі. Ідзе гэта вельмі марудна. Мне падаецца, што Лукашенко тэмпам незадаволены. А зараз што мы бачым? Зараз мы бачым з боку Трампа нават усё больш і больш негатыўныя заявы ў адносінах да Расіі. І Лукашенко разумее, калі стасункі паміж Масквой і Вашынгтонам будуць пагаршацца, дык ён можа забыцца пра гэтую нармалізацыю. Ну, цяжка ўявіць сябе, што нейкае паляпшэнне стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам без адначасовага паляпшэння стасункаў паміж Вашынгтонам і Масквой. Давайте з другога боку паглядзім на гэтае пытанне і магчымы ўплыў. Добра, тут выказванне Ціхановскага ў СМІ, тут можна звярнуць увагу, можна не звярнуць, але Святлана Ціхановская у інтэрв'ю досыць уплывоваму выданню «Палітыка» заклікала прэзідэнта ЗША Дональда Трампа працягваць ціснуць на Лукашенко. Цытата: «Не нармалізуйце сітуацыю, калі людзей вызваляюць за нейкія саступкі з вашага боку. Змякчэнне санкцый або публічную увагу Лукашенку трэба караць, а не ўзнагароджваць». Усё ж таки, ну, неяк вот як на ваш погляд, що ж таки гэта не просто там інтэрв'ю, там гэта зварот да Трампа, які можа і пачуе. Можа быць, гэтыя словы нават былі у лісце, які па словах Дзяніса Кучынскага Ціхановская накіравала асабіста Трампу. Як гэта можа паўплываць на гэтую сітуацыю? Ці не падаецца тут вам, ну, как бы неяк, ну, не зусім лагічна, тому что, то есть, давайте ціснуць, давайте поставим под пагрозу перамовы, і ну вот гэтыя люди выйшлі, ну астатнія можа і не выйдуць бліжэйшым часам з-за того, что перамовы сарваліся, ну але трэба ж ціснуць. Я думаю, што калі Трамп сапраўды ён атрымае гэты ліст, ён яго прачытае, у чым я шчыра кажучы не ўпэўнены, мы ж той, што атрымае, то ён атрымае, калі даслалі. А вось ці зацікавіць яго гэта ўвогуле, ці ён пажадае там прачытаць, гэта з Трампам пытанне такое. Я не думаю, што Трамп будзе прыслухоўвацца для беларускіх дэмакратычных сілаў. Падыход Трампа, ён прыкладна такі, ён жа вядома, якія у вас карты. Ну, вось ён можа паставіць, калі там увогуле будуць прымацца нейкія рашэнні па беларускім па пытанню Беларусі, то адразу ўзнікае гэтае пытанне: якія у вас карты, што вы мне можаце прапанаваць, чаму я ўвогуле павінен да вас прыслухоўвацца? І ў гэтым сэнсе гэтыя рэкамендацыі, я не думаю, што яны асабліва паўплываюць, бо нейкія дэмакратычныя прынцыпы правоў чалавека гэта не каштоўнасці гэтай адміністрацыі. Гэта адміністрацыя, якая робіць здзелкі. Гэта адміністрацыя, якая робіць тое, што выгадна. Вось калі выгадна, чаму не можна паразмаўляць і з Лукашэнкам? Калі палічыць, што гэта бессэнсоўна, невыгадна, што Лукашенко нічога цікавага прапанаваць не можа, дык размаўляць ім не будуць. Тут не ідзе гэтае пытанне каштоўнасцяў, яны проста размаўляюць на рознай мове. Ціхановская звяртаецца да Трампа на мове каштоўнасцей. А гэтую мову Трамп не разумее. Гэта не яго мова. Я не думаю, што амерыканцы сапраўды там для іх хаця б у нейкай ступені вызвалення палітвязняў з'яўляецца прыярытэтам. Я думаю, што яны кажуць о том, што вось калі вы сапраўды там жадаеце з намі мець добрыя стасункі, ну прывядзіце сябе ў больш-менш цывілізаваны від. Ну каб там, не ведаю, Washington Post альбо New York Times не пісалі пра тое, што прэзідэнт Трамп там супрацоўнічае з такім агідным рэжымам. Ну хай ваш рэжым такі будзе ў больш, ну трошки лепшым выглядзе, што там выпусцілі палітвязняў, там спыніліся рэпрэсіі. Ну вось тады не будзе гэтай адмоўнай прэсы да прэзідэнта Трампа. Ну вось на такім узроўні гэта напэўна цікавіць. Я не думаю, што там ёсць нейкае спачуванне з боку адміністрацыі Трампа да тых людзей, якія ў Беларусі знаходзяцца за кратамі. Ну няма гэтага спачування ва ўсім свеце. Ну не займаецца гэтая адміністрацыя прасоўваннем дэмакратычных каштоўнасцяў. Яны зусім на іншай мове размаўляюць. Так што і думаю, што ў гэтым выпадку гэта не спрацуе. Спрацаваць можа тое, пра што казаў
Сергей Ціханаўскі з майго пункта гледжання на сваёй першай прэс-канферэнцыі, і таму гэта вось так напужала і дзяржаўную прапаганду і самога Лукашэнку. Менавіта тое, што там же была аргументацыя Ціханаўскага іншая. Прэзідэнт Трамп моцны лідар, які ў стане зрабіць усё што заўгодна. Прэзідэнт Трамп можа стукнуць па сталу і сказаць вызваліць, і будуць вызваляць. Вось на гэта, да гэтых пачуццяў Трампа апеляваў Лукашенко. І мне падаецца, што вось гэта сапраўды такі кашмар быў бы і для прапаганды, і для самога Лукашэнкі. Каб раптам з якой-то прычыны з'явіўся твіт Трампа ў сваёй сацыяльнай сетке True Social, дзе ён проста б напісаў бы вельмі простымі словамі: патрабую, каб былі вызвалены усе беларускія палізняволеныя. Альбо, калі яны жадаюць нармалізаваць з намі стасункі, хай яны вызваляць усіх людзей. Ну, для Трампа гэта надзвычайным таксама не было. Ён жа ўмешваецца ў справы іншых краінаў. І ён жа запатрабаваў ад ізраільскай юстыцыі спыніць крымінальную справу, крымінальны пераслед сённяшняга прэм'ер-міністра Нетаньяху. Ну, чаму мне звярнуцца до Лукашэнкі і сказаць вызваліць усіх? Я лічу патрэбным, каб вызвалілі. І тады для лукашэнкаўцаў сапраўды адбылася вельмі цяжкая сітуацыя. Што рабіць у такой сітуацыі? Ісці там на канфлікт з Трампам, спрачацца з ім, не рэагаваць увогуле, альбо выпускаць, і каб потым сказалі, вось яны робяць гэта пад ціскам Трампа. Таму спачатку гэтую тэму узняла і беларуская дзяржаўная прапаганда, а потым узняў і сам Лукашенко. І гэта месседж ад Лукашэнкі да амерыканцаў: не ўздымайце гэтую тэму, не трэба так сябе паводзіць. Бо калі вы так сябе будзеце паводзіць, у мяне не застанецца іншых магчымасцяў. Я ж моцны кіраўнік, я ж тут не вызваляю пад нейкім прымусам, я ўсё раблю толькі добраахвотна. У мяне не будзе ніякіх магчымасцяў працягваць гэты курс нармалізацыі. Так што вось на гэта узроўні гэта ідзе. Пры ўсёй павазе да Святланы Ціханаўскай, я не думаю, што палітыка гэта тое выданне, якое чытае Трамп, і я не думаю, што гэта тыя словы, да якіх ён будзе прыслухоўвацца. Дарэчы, да тых выданняў, якія чытае, там слухае ці глядзіць Трамп, ну ці на якія звяртае ўвагу, Вадзім Пракоп'еў у нас у эфіры параіў Ціханаўскаму, ну і тым, хто можа быць нейкім чынам паўздзейнічаць на гэтае рашэнне, найперш зараз паехаць у ЗША, дамагчыся запрашэння ў якога-нибудь там падкастера, блогера з трампіста, вот этих мільённікаў вядомых, каб праз іх выйсці на трампаўскую аўдыторыю, ну і нахваліваць гэта свайго зараз сваёй вядомасці, неяк все ж таки паўплываць на Трампа, давесці да Трампа нейкія там месседжы, думкі, ну і гэтак далей. Ну, каб, як вы кажаце, каб все ж таки пачуў Трамп пра беларускую апазіцыю. Як вы лічыце, правільная парада? Магчыма гэта? Спрацуе гэта? Гэта абсалютна разумны крок, і гэта быў бы абсалютна разумны крок у сэнсе палітычнай камунікацыі. Тут якраз пытанне ў тым, каго падабраць, хто пагадзіўся і каму гэта было цікава. Мы ж бачым, што лукашэнкаўцы таксама працавалі на гэтым накірунку, але не асабліва ўдала. Было ж гэта інтэрв'ю Лукашэнкі блогеру Маро Науфалу, калі я не памыляюся. Так яго клічуць. Но уплыва яно асаблівага відавочна не мела. Вось. Ну тут, конечно, ёсць праблема, ёсць складаная рэч зацікавіць вось тых самых амерыканскіх блогераў, уплывовых блогераў, уплывовых журналістаў беларускай тэматыкі, каб яны сапраўды звярнулі на яе ўвагу. Гэта не вельмі простая задача, але спрабаваць, мне падаецца, у гэтым накірунку мае сэнс. Но ізноў жа, калі б мы з вами размаўлялі, там, не ведаю, 2 месяцы таму альбо 3 месяцы таму, і была б такая ситуация, можно было б сказать, ну вось першая адрэса, да якой мае сэнс звярнуцца, гэта Такер Карлсон. Ну як мы бачым, адносіны паміж Карлсонам і Трампам зараз не найлепшыя, так бы мовіць, і я па шчырасці не думаю, што Карлсона могла б зацікавіць беларуская тэма. Але вось як сродак камунікацыі, ну, да гэтай асаблівасці трэба ўлічваць. Прычым гэта не нейкі там
прыклад правінцыйнасці альбо нешта такое. Увесь заходні свет працуе такім чынам. Шукаюць тыя каналы камунікацыі, праз якія можна дагрукацца да Трампа. Саміты праводзяцца так, як Трампу гэта падабаецца, улічваючы ягоныя асаблівасці, розныя заявы, якія робяць еўрапейскія палітыкі, вельмі сур'ёзныя палітыкі. Яны робяцца так, каб Трампу гэта спадабалася. Гэта вельмі дзіўна, гэта ў пэўным сэнсе шакіруе. У 2025 годзе палітычная камунікацыя на такім узроўні. Ну вось такая рэчаіснасць. І мы бачым, што патэнцыял дагрукацца да Трампа ў ціханаўскіх ёсць. Так ці інакш, Трамп адрэагаваў на вызваленне Ціханаўскага. Быў ягоны твіт у Truth Social. Ну, гэта быў не ягоная рэакцыя, ён просто перапосціў нейкую публікацыю, мне падаецца, гэта была Sky News, але не столькі важна. Ён звярнуў увагу на беларускую тэматыку. І што мы бачым? За ўвесь перыяд другога тэрміна Трампа гэта на дадзены момант першы і апошні выпадак, калі Трамп звярнуўся да падзеяў у Беларусі. Ён не выказваецца наконт Лукашэнкі, ён не выказваецца наконт таго, што адбываецца ў Беларусі ўвогуле, альбо ў кантэксце Беларусі, робіць выгляд, што такой дзяржавы для яго ўвогуле не існуе, прынамсі публічна, але на вызваленне Ціханаўскага ён звярнуў увагу. А чаму звярнуў увагу? Таму, што ў той публікацыі, якую ён, так бы мовіць, перапосціў, падкрэслівалася ягоная ўласная роля. Гэта тое, што яму падабаецца. Гэта ягоны поспех. Ён дамогся таго, што Лукашенка вызваліў, напэўна, свайго галоўнага ворага. І Трампу гэта падабаецца. Ну так, безумоўна. Дзякую вялікі, спадар Александр. Шмат яшчэ пытанняў засталося, якія хацелася б з вами абмеркаваць, але, на жаль, сёння ўжо не паспяваем. Тым не менш, я спадзяюся, што наступным разам праз тыдзень у нашым рэгулярным эфіры мы прагаворым, калі не гэтыя, то будзе шмат што іншага. А пакуль што я яшчэ раз заклікаю ўсіх подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подавайки, натискайте на звоночек, можете нас падтрымаць кубачкам кавы, калі ёсць такая у вас магчымасць. Ну і расшэрвайце наши стрымы, каб як мага больш людзей іх паглядзела і паслухала. Але калі для вас гэта бяспечна. Не забывайте про бяспеку. Дзякую вялікі, спадар Александр. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.